Мікола Статкевіч стаў чалавекам года нашай Нівы, схуднелы, у турэмнай робе, седзячы на мяжы Беларусі і Літвы. Ён не мог дазволіць, каб у яго дабралі яшчэ і радзіму. Сёлета у выніку перамоў з амерыканцамі аўтобусы МАЗ вывезлі з Беларусі 189 палітвязняў. Ніхто з іх не ведаў, куды іх грузяць. У адным з такіх аўтобусаў з чорным мехам на галаве ехаў і 69-гадовы палітык і былы вайсковец Мікола Статкевіч. Яго, як і іншых, Лукашенко планаваў абмяняць на запчасткі для свайго самалёта і некалькі ін'екцый лекаў для пахудзення, але Статкевіч вызначыў інакш. Калі аўтобус праязджаў мяжу, Статкевіч выбіў у ім дзверы і выйшаў. Ён застаўся ў нейтральнай зоне паміж Беларуссю і Літвой. Некаторыя спрабавалі угаварыць яго вярнуцца, але Статкевіч быў непахісны. Ён сказаў, што выйсці збіраецца толькі тады, калі Беларусь будзе вольнай ад улад Лукашэнкі, а цяпер хоча знаходзіцца са сваім народам. Пазней Міколу забралі людзі ў масках. Цяпер ён зноў у зняволенні. Учынак Статкевіча ўзрушыў многіх беларусаў. Адмовіцца ад выхаду на свабоду, ведаючы, які катавальныя ўмовы цябе чакаюць за кратамі, заставацца верным сваім прынцыпам — гэта сапраўдны гераізм. Менавіта такую адданасць, мужнасць, змаганне за лепшую будучыню сваю радзімы людзі ўслаўлялі стагоддзямі. Гэты ідэалы натхнялі і давалі надзею. 4-й год запар людзьмі года нашай Нівы становяцца палізняволеныя. Сумны напамін, што рэпрэсіі трываюць, і годныя і смелыя людзі вымушаны праходзіць цяжкія выпрабаванні.